Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. Праз 3 гады колькасць зваротаў грамадзян на прамыя лініі прадстаўнікоў улады павінна значна знізіцца. Такую думку выказаў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, прааналізаваўшы статыстыку. У суботу губернатар правёў тэлефонную лінію з жыхарамі вобласці, выслухаў некалькі дзесяткаў званкоў, разбіраўся ў праблемах, даваў даручэнні. Наш корэспандэнт Вольга Шмаргун прысутнічала пры гэтым і раскажа падрабязней. Вынікам папярэдняй прамой лініі старшыня аблвыканкама сталі 18 даручэнняў, з якіх на сённяшні дзень на кантролі застаюцца толькі 2. У цэлым колькасць зваротаў да прадстаўнікоў абласной улады апошнім часам знізілася на трэць. Ва ўсіх нават самых праблемных сферах – жыллёва-камунальнай гаспадарцы, занятасці, будаўніцтве. На гэты раз першай да губернатара звярнулася 93-гадовая жыхарка Віцебска Вольга Паўлаўна Адзінцова. Душа пенсіянеркі баліць за ўнутраны двор дома на вуліцы Гагарына. Кветнікі, маладыя дрэўцы і нават лаўкі не вытрымліваюць актыўнасці кампаній мясцовых падлеткаў. А людзям сталага ўзросту няма спакою. Жанчына просіць арганізаваць у суседніх дварах спартыўную пляцоўку. Рядом 4 пустых двора. Организуйте для подростков какую-то игровую площадку из 4 дворов, чтобы дали пенсионерам отдохнуть. Губернатар успамінае пра варкаут, спартыўны рух, які апошнім часам збірае ўсё больш прыхільнікаў. Трэнажоры зараз устанаўліваюць па ўсім Віцебску. Дворык на Гагарына можа трапіць у гэты спіс. Давайте соберемся, рабочее совещание проведем, определить предприятия, которые будут заниматься, выбрать ассортимент оборудования, определить площадки. Чарговы званок і дарожная тэма. 3-кіламетровы участак дарогі Орша-на-Рэйкава не першы год патрабуе рамонту. Спецыялісты ківаюць на недахоп сродкаў, а мясцовыя жыхары з жахам чакаюць, калі па іх ямах і калдобінах перастане хадзіць аўтобус. Мікалай Шарснёў у цэлым незадаволены станам дарог і работай дарожнай гаспадаркі, асабліва калі гаворка ідзе пра Аршанскі раён, які зараз у цэнтры ўвагі. Это не только касается деревни Нарейково. Наверное, эта тема будет решаться в целом, исходя из поручения главы страны по развитию Аршанского района. В том числе, я думаю, мы попытаемся решить проблему дорог. Потому что выстраивать экономику при бездорожье, наверное, это будет неправильно. Чарговая прамая лінія губернатара не абышлася без топавай тэмы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Жыхары гэтай 5-павярхоўкі на Маскоўскім праспекце ў Віцебску не першы год чакаюць капітальнага рамонту. Дому 51 год. Зразумела, што за гэты час ён значна знасіўся. І вокны, і дах, і фасад просяць абнаўлення. Объем работ нам бы выборочно ставили. Это не то, что капремонт, замена коммуникаций, труб и всего прочего. Окон, это уже про это молчим. Единственное, что было, утепление фасадов полностью дома. И это, как говорили, предыдущий дом за нами, лестничные пролеты окон не входили, а нам его включили. Вот единственное, что включили проект. О трубах, коммуникациях это речи не идет. Вось толькі рамантаваць пачалі адны кантавыя сцены. Большага не дазваляе новая пастанова Савета міністраў. Цеплавая мадэрнізацыя фасадаў цяпер і ўвогуле не ўваходзіць у пералік работ капітальнага рамонту. Получили массу жалоб. У нас сегодня десятки домов были запланированы даже на 16-й год. И нам казначейство не стало пропускать деньги. Не стали просто вот постановление и ничего не можем пробить. Губернатар адзначае абсурднасць сітуацыі і прапануе выйсці з ініцыятывай на прэм'ер-міністра Беларусі, каб вярнуцца да поўнай тэрмарэновацыі фасадаў старых дамоў. Хутка пытанне не вырашыцца, аднак цяпер у жыхароў дома на Маскоўскім праспекце ёсць надзея. Усяго на прамую тэлефонную лінію да старшыні аблвыканкама паступіла 19 званкоў з Віцебска, Віцебскага раёна, Оршы, Полацка, Дубровінскага раёна. У кожную сітуацыю Мікалай Шарснёў унікаў дэталёва, падключаў да размовы кіраўнікоў на месцах. Пытанні ўзятыя на кантроль. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Футбольны клуб «Віцебск» стварыў галоўную сенсацыю 10-го тура чэмпіянату Беларусі. Падапечныя Сяргея Ясінскага з мінімальным лікам 1-0 абыгралі барысаўскі «Батэ». Аўтарам пераможнага ўдару ўжо ў дабаўлены арбітрам час стаў Антон Матвеенка. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле.
Напярэдадні гэтага паядынку галоўны трэнер Віцебска ў інтэрв'ю нашай праграме адзначыў, што гуляць з Батэ ў адкрыты футбол падобна да самагубства, але і адседжвацца ўвесь матч у абароне яго падапечныя не збіраюцца. Стаўка будзе зроблена на вострыя контрвыпады. Менавіта па такім сцэнарыі і разгортваўся матч на поле віцебскага ЦСКА. Барысаўчане з першых хвілін узялі мяч пад кантроль і пачалі планамерную асаду варот Дзмітрая Гушчынкі. Галкіпер адразу уступіў у гульню і выручыў каманду. Было бачна, што гаспадары моцна хвалююцца і дзейнічаюць скавана. Занадта вялікая была б цана дапушчанай памылкі. Але паступова віцебляне прыйшлі ў сябе. Абарону, якую цэментаваў Мікіта Навумаў, дзейнічала практычна беспамылкова. І большасць атак чэмпіёна краіны заканчвалася на подступах да штрафной. У нас такая тактика на игру. Ловить соперника на контратаках, чуть-чуть ближе к своим воротам их встречать и убегать в быстрой атаке. Я не считаю, что ребята боялись. В принципе, неплохая игра. Пасля перапынку гульня працягвалася па тым жа сцэнарыі. Футбалісты Батэ крыху падціскалі соперніка, але сур'ёзнай небяспецы іх атэкі не неслі. Абаронцы віцеблян дзейнічалі ўмела, і шансаў у гасцей практычна не было. Тым часам Сергей Асінскі стаў праводзіць замены. На поле выйшлі 3 свежыя футбалісты з мэтай узмацніць лінію атакі. Гэты трэнерскі ход апраўдаў сябе на 100%. Ужо ў дабаўлены арбітрам час віцебляне правялі кінжальную контратаку, і Антон Мацвіенка прымусіў узарвацца трыбуны віцебскага ЦСКА. 1-0 і Віцебск ужо двойчы запар на сваім стадыёне пакідае ні з чым чэмпіёна Беларусі. Организованно играли в обороне и ждали своего момента. Во втором тайме, может, где-то Батэ подустали, мы подустали тоже. И пошла уже такая игра, где больше моментов. И у нас стало получаться. И забили, хорошо, что так получилось. Сергей Мисурагин, Геннадий Шаглоў, навіны Віцебск. Бонсцікі вярнуліся. Любімыя героі з гастролямі наведалі Віцебск. Касмічны бонсцік-шаттл спыніўся ў парку культурна-масавага адпачынку імя савецкай арміі. Для дзяцей і іх бацькоў бонсцікі падрыхтавалі навучальныя гульні і эксперыменты і зладзілі яркае шоу. Бонстики вернулись. Яркий космический бонстик-шаттл на улицах города вызвал бурю эмоций. Инопланетные гости приводили в восторг всех на своем пути. Даже серьезные взрослые, спешащие по делам, не могли сдержать улыбок. Радость, наверное, не только для родителей, но самое главное это для детей. Потому что в нашей жизни должны быть хотя бы как-нибудь такие минутки очень приятные, радостные. Незабываемые эмоции всем подарила торговая сеть Евроop благодаря проекту «Бонстики». Возвращение забавных игрушек-липучек с нетерпением ждали. Яркие персонажи успели завоевать сердца детей и взрослых. У нас много, мы много продуктов покупаем сразу. Прям даже две тачки бывает. Вот, и бонстики так и посыпались в нашу корзинку. И вот у нас у нас 4 коллекции. Витеблянам повезло. Наш областной центр включили в большое турне бонстиков по стране. Гастролируют полюбившиеся детворе герои на космическом бонстик-шаттле. В воскресенье огромный фиолетовый автомобиль припарковался в парке культурно-массового отдыха имени Советской армии. Необычный бонстик-шаттл сразу же окружили дети и взрослые. Всем хотелось сделать эффектное фото и удивить друзей в социальных сетях. В парке для детей и их родителей бонстики устроили яркое шоу. В программе обучающие игры и эксперименты, химические шоу, волшебные перевоплощения и театральные постановки. Классно, что во второй коллекции есть светящиеся бонстики. Шима, Лупи, Чоха и Синяк. Бонстики крутые, они очень интересные. Мой любимый герой Зяба. Почему? Потому что она красивая такая, в юбочке, она мне очень нравится. У нас весь класс в этих бонстиках, то есть с друг другом меняемся, пишем в разных социальных сетях, кто кому какой бонстик нужен, ну и меняемся. Новые бонстики – герои, которые учат, как интересно, используя проводить летние каникулы. В концепцию интегрирован и образовательный элемент. Через магические представления, фокусы и перевоплощения бонстики показывают, какой увлекательной и интересной может быть учеба. Затея очень интересная, детям очень весело. Бонстики, супер, конечно. Вот эти вот игрушки плюшевые такие, замечательные. Ой, для детей это вообще восторг. Даже для взрослых очень интересно.
Чтобы стать обладателем бонстика, необходимо совершить покупки в магазинах Евроопт, интернет-гипермаркетах Е-доставка, Гипермол на сумму от 15 рублей с дисконтной картой Е+, за исключением алкоголя и табака. Если к чеку добавить бон товара, то можно получить еще несколько игрушек дополнительно. В коллекции 24 героя, среди которых необычные, светящиеся в темноте бонстики. Собирать игрушки удобно в специальные альбомы. Чтобы своими глазами увидеть новых бонстиков, в Витебске собрались около 1000 детей и их родителей. Самые смелые участвовали в конкурсах и играх, танцевали. И, конечно же, фирменные обнимашки. Говорят, стоит один раз обняться с большим, мягким и теплым бонстиком, и заряд веселого и бодрого настроения обеспечен. Юлия Устинова, Дмитрий Котов. Новости. Витебск. Рыцарскі турнір, адкрыццё паруснай школы і гарачыя танцы. У Браславе ладзіўся міжнародны фестываль «Браслаўскія зарніцы». Сёлета форуму исполнілася 50 гадоў. Пазнаёміць беларусаў са сваёй культурай прыехалі госці з 7 краін свету. З каларытнымі падворкамі курортнага раёна Віцебскай вобласці пазнаёмілася і наша здымачная група. У фестывальным тэмпе з самай раніцы вакол удзельнікаў браслаўскіх зарніц жывы калідор, палітра нацыянальнасцяў яркая, побач з латышамі і армянамі украінская і эстонская дэлегацыі. Адна з самых важных падзей форуму – адкрыццё дзіцячай паруснай школы. Набыць 15 яхт і пабудаваць ангар на беразе возера Дрывяты дапамагло польскае пасольства. Навучаць дзяцей паруснаму спорту тут будуць бясплатна. Мы хотели именно создать парусную школу для молодых людей. И, кроме того, дает в какой-то степени экономический толчок, потому что это приток туристов. Это, конечно, дополнительные доходы, возможность развития города и туристической инфраструктуры. Парусная школа ў Браславе – прыклад паспяховага міжнароднага супрацоўніцтва. За апошнія 10 гадоў у нашай краіне рэалізавана каля 100 польска-беларускіх праектаў на сумы ад 50 до 70 тысяч еўра кожны. Большасць з іх грамадска-сацыяльныя. У перспектыве стварэння новых сумесных прадпрыемстваў і будаўніцтва аб'ектаў, у тым ліку на Браслаўшчыне. С польским посольством прорабатываем покупку части яхт туристических, чтобы сдавать их в аренду и зарабатывать на этом. Следующий наш протокол о намерениях и будущий проект – это ремонт общежития. То есть общежитие либо такого центра, где можно будет сегодня и учебный класс разместить, и разместить детей, и разместить педагогов, тренажерный зал. Поэтому есть договоренность и с послом Польши Конрадом Павликом, поэтому я думаю, все у нас получится. Фестываль «Браслаўскія зарніцы» – бренд райцэнтра. Пасля ўрачыстага адкрыцця памятнага знака ў гонар 50-годдзя форуму масавае шэсце да галоўнай сцэны пад гукі аркестра. Тут гасцей ужо чакаюць стылізаваныя падворкі і замежныя дэлегацыі. Адразу па прыбыцці інтэрнацыянальны гала-канцэрт. У нас такая фольклорная женская группа, и мы уже с 1988 года. Мы хотим показать такой темперамент эстонцев. Может быть, это образ от эстонцев другой, но мы будем показать, что у нас много энергии в наших танцах. Пакуль шматлікія турысты вывучалі фестывальныя падворкі, на замкавай гары разгарнуўся сярэднявечны лагер. Эпоха вікінгаў ва ўсёй красе. У праграме захоп і абарона старажытнага Браслава, майстар-класы па стральбе з лука і старадаўнія танцы пад аўтэнтычную музыку. Фестываль «Меч Братчыслава» сабраў клубы гістарычнай рэканструкцыі з Беларусі, Літвы і Польшчы. Пакуль дамы сэрца займаюцца хатняй гаспадаркай, старажытныя волаты паліруюць даспехі і выяўляюць самага моцнага. І сёння клуб наш, ён займае добрую старану, ён павінен перамагчы і паказаць гераізм браслаўскай зямлі і тыя падзеі, якія адбываліся тут 1000 гадоў таму. Незабыўныя эмоцыі, глыбокі экскурс у нацыянальны каларыт. Менавіта такімі гасцям форуму запомняцца браслаўскія зарніцы. Гэты фэст ужо даўно стаў візітнай карткай раёна і паспеў перарасці са сціплай з'явай мясцовага маштабу у буйное міжнароднае свята. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка. Навіны Браслаў. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Партнёр добрага надвор'я, газета «Віцебічы».
Я ценю свое время, поэтому каждый день начинаю с просмотра главных новостей и событий нашей области. Витбичи, мой верный друг, всегда со мной. Будем вместе. У ближайшие сутки у Витебской области будет пераменная воблачность. Ночью и днем пераважно без ападкаў. Ветер паўночна-заходні 5-10 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 7-12, максимальная днем плюс 17, плюс 22. У Витебску пераменная воблачность. Ночью и днем пераважна без ападкаў. Ветер паўночна-заходні 5-10 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 10-12, днем плюс 18, плюс 20.